Сучасны часопіс «Полымя» па-ранейшаму працягвае выконваць сваю галоўную функцыю літаратурнай лабараторыі, якая вынаходзіць новыя жанры, адкрывае новых аўтараў, збірае на сваіх старонках літаратурнае пакаленне, і гэта адны з самых галоўных яго якасцей. Сёння адным з прыярытэтных кірункаў для нас з'яўляецца архіўны кірунак. Мы не толькі скіраваныя на сучаснасць, але і намагаемся адкрыць невядомыя старонкі гісторыі, пра што сведчыць, напрыклад, наш цудоўны блок у 12-м юбілейным нумары часопіса. Таксама адной з галоўных якасцей часопіса сёння з'яўляецца адкрытасць. Адкрытасць для самых розных літаратурных эксперыментаў, плыняў, жанраў і адкрытасць не толькі беларускай літаратуры, але і замежным літаратурам. Яшчэ адзін наш гонар – гэта 11-й нумар часопіса, які мы зрабілі разам з пасольствам Румыніі ў Рэспубліцы Беларусь і прадставілі упершыню за шмат гадоў беларускаму чытачу румынскую літаратуру па-беларуску.